Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Маладзежны стаў эпіцэнтрам адной з самых значных і яркіх падзей гэтага года. Агонь другіх еўрапейскіх гульняў асвяціў наш горад. Першымі прадпрыемствамі, дзе пранеслі полымя міру, стаў маладзечынскі хлебазавод і мэблевая фабрыка. 7500 километров за 50 дзён. Такі шлях полымя міру. Маладзечынцы сярод сведкаў эстафеты прайшлі па цэнтральных вуліцах горада побач са славутымі людзьмі краіны. Ад вучняўскіх стартаў да алімпійскіх медалёў урачыстае адкрыццё рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў адбылося на базе нашага горада. Маладзежны стаў эпіцэнтрам адной з самых значных і яркіх падзей гэтага года. Полымя міру другіх еўрапейскіх гульняў з гонарам прыняў наш горад. Сімвал будучых перамог прыбыў з італьянскай сталіцы. Першым прадпрыемствам, на якім зазяў агонь спартыўнага форума, быў маладзечынскі хлебазавод. З хлебам-соллю сустрэлі гасціныя гаспадары захавальнікаў агню. Пранесці запалены факел па тэрыторыі аднаго з самых буйных прадпрыемстваў маладзечыншчыны даручылі Святлане Сарока, дырэктару Палаца культуры. Прыемна адзначыць, што аказана вельмі высокая місія прадпрыемстваў, на якім выпякаюць вельмі духмяны, вельмі смачны хлеб. А мне аказаны высокі давер быць першым факеланосцам і менавіта стартаваць у гэтай эстафеце. Полымя міру прайшло ва многіх краінах, крочыла па многіх гарадах, а сёння это полымя прымаем мы. Гэтае прадпрыемства было абрана не выпадкова, бо менавіта хлеб – сімвал жыцця. Факеланосец пранесла полымя міру праз цэхі хлебазавода, праз тыя месцы, дзе нараджаецца хлеб. Пасля факел запалілі на тэрыторыі мэблевай фабрыкі. Тут у якасці факеланосца выступіла рэдактор нацыянальнага прадстаўніцтва «Мир» у Беларусі Вольга Забеліч. Для меня это очень символично, потому что пламя мира, и я тоже представляю телекомпанию «Мир». И пламя объединяет страны, города, людей. И наша телекомпания тоже объединяет. И разные государства, национальности, народности. Это очень приятно. Но для меня лично это очень почетно. И почетно быть на вашем предприятии впервые. Трэба сказаць, што полымя знаходзіцца на тэрыторыі нашай краіны з 12 мая. Першым горадам, дзе беларусы убачылі полымя міру, стаў Брэст. З 11 чэрвеня эстафету агню пераняла Мінская вобласць. Тут полымя асвяціла Салігорск, затым Нясвіж, Барысаў, Хатынь, а цяпер і Маладзечна. Полымя міру другіх еўрапейскіх гульняў сустракалі гараджане і каля музычнага каледжа імя Міхала Клеафаса Агінскага. У прыгожы куток, дзе заўсёды гучыць музыка, завіталі ганаровыя госці, факеланосцы і гарадское кіраўніцтва. З падзеі, што застанецца ў гісторыі маладзечыншчыны і Беларусі, з імправізаванай сцэны прысутных павіншаваў старшыня Маладзечынскага раённага выканаўчага камітэта Юрый Горлаў. Сегодня мы даем дань уважения тем, кто впервые открывает свою дорогу в спорт. Те, кто уже имеет какие-то достижения в спорте. Мы очень рады, что сегодня наша Республика Беларусь уже очередной раз открывает для себя международные спортивные игры. И мы, молодечницы, принимаем в этом непосредственное участие. Для нас, для молодечницев, это большая гордость. Дорогие друзья, я хочу всем пожелать успехов, красивых зрелищных игр, хорошего настроения, а нашим спортсменам ярких побед. Добрый путь, дорогие друзья! 7500 километров за 50 дзён. Такі шлях полымя міру з Рыма да галоўнай арэны правядзення другіх еўрапейскіх гульняў. У Маладзечні на вуліцы выйшлі сотні гараджан стаць сведкамі эстафеты. Прайсці па цэнтральных вуліцах горада побач са славутымі людзьмі Беларусі пажадалі і жыхары суседніх раёнаў. Як гэта было ў наступным матэрыяле. На пляцоўцы каля музычнага каледжа сёння шматлюдна. Маладзечынцы чакаюць полымя міру. Ужо праз некалькі імгненняў яны убачаць доўгачаканы агонь. Сімвал будучых перамог асветіць горад і далучыць усіх прысутных да вялікага спартыўнага форуму. Одно з найпрыгажэйшых месцаў у горадзе Маладзечна менавіта тут, які, як кажуць, у нейкім сэнсе носіць як бы сімвал. Агінскі – это сімвал нашага горада. І поэтому каля яго помніка, Маладзечна – это культурная столица все-таки, як завуць Мінскай вобласці. Поэтому дзе ж яшчэ, калі не тут.
Полымя міру як сімвол яднання краін, мірнага існавання і шчасця. На працягу ўсяго шляху ад Італіі і да канчатковай кропкі доўгай вандроўкі полымя аберагаюць і суправаджаюць захавальнікі агню. Менавіта яны прыносяць агеньчык у лампадцы, які хутка упэўнена зазяе ў руках факеланосца. Полымя міру прайшло праз тэрыторыі Італіі, Славакіі, Славеніі, Венгрыі, Аўстрыі, Чэхіі, Польшчы, а цяпер асвяціла і нашу краіну. Ганаровая місія пранесці факел па вуліцах Маладзечнай даручана 10 вядомым беларусам. Першым факеланосцам, што стартуе ад музычнага каледжа, стаў міністр сувязі і інфарматызацыі Беларусі Константин Шульган. Хотел бы в первую очередь поблагодарить вас за такой теплый прием данной эстафеты и выразить особую надежду и благодарность, что вот это наше внимание, наше, безусловно, радушие и участие в этом мероприятии позволят нашим спортсменам показать те результаты, которыми будем гордиться мы, которыми будут гордиться и они, и вся наша страна. Вторые европейские игры – это значимое событие для нашей республики, а для нашего Молодечна, который принимает эстафету «Пламя мира», я считаю, что это знаковое событие. И мы всем коллективам связистов пришли сюда поддержать участника этой эстафеты, нашего министра связи Константина Шульгана. Радуемся этому событию, радуемся со всеми и вот готовы даже пробежаться вместе. Галоўны сімвол другіх еўрапейскіх гульняў полымя міру загарэлася не толькі на факелы, але і ўнутры кожнага гледача. Ніхто не застаўся раўнадушным да эстафеты. Сегодня мы всей семьей пришли встретить пламя. Все-таки она идет из самого Рима. Событие довольно-таки очень редкое для нашего города, поэтому все очень рады. Это останется на всю жизнь в памяти нашего города. Мы пришли поддержать. Мало того, что работаем в музыкальном колледже, пришли поддержать. Конечно. Встретить огонь – это историческое событие, праздник у нас в городе. Вот сколько сегодня народу собралось. И мы тоже здесь. Пасля таго, як агонь запалілі, факеланосец накіраваўся па цэнтральных вуліцах горада да сцэны амфітэатра. Тут полымя міру ўжо чакае поўны зал і ганаровыя госці, у ліку якіх міністр спорту і турызму Рэспублікі Беларусь. Я участвовал в первый день, когда зажигалось пламя мира в Риме. И с самого начала видел даже эмоции, которые там присутствовали у людей, которые вроде с другого государства, которые на позитиве. Это мероприятие проводилось. Пламя мира уже прошло через 7 стран. Прибыло в нашу страну. Люди с воодушевлением, с энтузиазмом, разных возрастов. Вы знаете, как невидимой нитью объединяет людей разных специальностей, разных профессий, разных возрастов и так далее. Мы за здоровый образ жизни, мы за развитие спорта в стране. Должны в стране быть здоровые люди, должна быть здоровая нация, сильная нация должна быть. Спорт для этого и существует. Па дарозе ад музычнага каледжа і да сцэн амфітэатра факеланосцы змянялі адзін аднаго. Агонь з гонарам неслі выбітныя беларускія асобы, сярод якіх спявак і шоумен дядя Ваня. Нам повезло с погодой, хотя, в принципе, по-моему, в этом году, в принципе, с погодой повезло во всей Беларуси. Ну и встречают аплодисментами, а там уже весь амфитеатр готов к встрече огня, так что, по-моему, очень круто. Маладзечна годна прыняў полымя міру, але на гэтым шлях агню не скончаны. Ужо сёння, 17 чэрвеня, яго сустрэў Мінск. Завершыцца эстафета 21 чэрвеня, у дзень адкрыцця мультыспартыўнага форума на стадыёне «Дынама». Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, Іван Бялкоў, МКТБ. А напярэдадні ў Маладзечанскай цэнтральнай раённай бальніцы адкрыўся кабінет МРТ. Падзею чакалі медыкі і гараджане і доўга да яе рыхтаваліся. На адкрыцці кабінета прысутнічалі прадстаўнікі мінскага аблвыканкама, Маладзечанскага райвыканкама и кіраўніцтва цэнтральнай раённай бальніцы. Сегодня мы открываем кабинет МРТ. Реализован первый этап формирования Западного территориального центра специализированной медицинской помощи. Установка МРТ позволит улучшить доступность специализированной диагностической помощи населению не только Молодеческого района, но и близлежащих наших соседей
Вилейского, Мядельского, Воложенского районов. Строительно-монтажные работы происходили в кратчайшие сроки, чуть-чуть больше 6 месяцев. На объект было затрачено около 3 миллионов белорусских рублей. На сегодняшний день полностью подготовлены и уже работают в тестовом режиме специалисты, как врачи, так и средний медицинский персонал. Безусловно, это только первый шаг в дальнейшем развитии, в создании нашего территориального центра специализированной медицинской помощи Молодечинский регион. Следующий будет ангиограф, а дальше замена компьютерного томографа. Сейчас Молодечинская центральная районная больница является одним из ведущих межрайонных учреждений области. Приобретая высокотехнологичное оборудование и добавив ваш профессионализм и золотые руки, безусловно, оно станет не только лучшим учреждением в области, но и лучшим учреждением в Республике Беларусь. Больш падрабязна пра адкрыццё кабінета МРТ глядзіце ў рэпартажы Аллы Маркелавай у наступным выпуску. Да іншых навін ад вучнёўскіх стартаў да алімпійскіх медалёў. У Маладзечні адбылося ўрачыстае адкрыццё рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў. Удзел у мерапрыемстве прынялі міністр адукацыі краіны Ігор Карпенка, міністр спорту і турызму Сергей Кавальчук, прадстаўнікі аблвыканкама і старшыня судзейскай калегіі, алімпійская чэмпіёнка Антаніна Кошаль. Тэму працягне наш карэспандэнт. Спартыўны форум у Маладзечні – сапраўднае свята і аднанне дарослых і дзяцей з усіх рэгіёнаў Беларусі. А спорт – гэта не толькі вышэйшыя дасягненні і рэкорды. Гэта перш за ўсё магчымасць рэалізаваць свой патэнцыял і заявіць пра сваю актыўную жыццёвую пазіцыю. У складзе кожнай дэлегацыі заслужаныя трэнеры, пераможцы і прызёры рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў, майстры спорту, члены зборнай Беларусі юнацкіх і кадэцкіх команд. Вот эта спартакиада, она дает наигранность, характер проявлять, чтобы проявить характер, возможность показать, чему мы учились за время, которое мы тренировались, и просто показать себя. Мы провели турнир по волейболу. Завтра осталась финальная игра. Будем стараться, не подведем наших тренеров. Сёлета рэспубліканская спартакіяда школьнікаў прысвячаецца 75годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, а ўсе спартыўныя перамогі году малой радзімы. Юныя спартсмены напярэдадні другіх еўрапейскіх гульняў пакажуць свае лепшыя дасягненні, якія стануць яркім доказам пераемнасці спартыўных пакаленняў, дружбы і добрай волі. А многія з выпускнікоў школ сёлета упершыню прынялі ўдзел у абласных і рэспубліканскай алімпіядах па фізічнай культуры і здароўю. Мы поддержали эту инициативу Министерства спорта и туризма, и здесь у нас, конечно, главным организатором был университет физической культуры и спорта Министерства спорта и туризма. Они, конечно, главные тут организаторы. И эта Олимпиада показала, что есть потребность проведения такой Олимпиады, есть ребята, которые показывают серьезные результаты, а это значит мотивированные ребята придут уже непосредственно в университет физической культуры на тренерские и преподавательские специальности. Поэтому мы это будем поддерживать. И то, что сегодня мы создали по аналогии с другими предметными олимпиадами преференции для поступления в высшее учебное заведение, это в русле той единой политики образовательной, которую мы проводим. Каля 2500 школьнікаў прымаюць удзел у рэспубліканскай спартакіядзе па летніх відах спорту, прайшоўшы перад гэтым раённыя і абласныя адборачныя туры. Зразумела, стаць чэмпіёнам ці прызёрам атрымаецца не ва ўсіх, але ў любым выпадку спорт – гэта перамога многіх дзяцей і падлеткаў над сабой, над сваёй няўпэўненасцю. Гэта загартоўка характараў і ўменне працаваць у камандзе. Кому-то удастся выйти в большой спорт, кому-то не удастся, но они пройдут школьные спартакиады, которые, наверное, на всю жизнь запомнятся. Ведь мы все из школ и все начинали из таких спартакиад школьников. Ну а дальше путь открыт для любого, только, конечно, нужно трудиться, трудиться и трудиться. Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ. Удалых стартаў і яркіх перамог з 10 по 19 чэрвеня на тэрыторыі Мінскай вобласці праходзяць спаборніцтвы ў рамках рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў. Юным спартсменам прадастаўлены лепшыя аб'екты. У Маладзечні каля 600 дзяцей і падлеткаў змагаліся за права стаць лепшымі ў 6 відах спорту. На некаторых турнірах пабывала і наша здымачная група.
Вікторыя Мікалаева з Мінска сваё імя, якое ў перакладзе азначае перамога, апраўдвае спаўна. Нягледзячы на юны ўзрост, мае званне чэмпіёнкі свету сярод кадэтаў па шашках, майстар спорту. А рэспубліканская спартакіяда – гэта яшчэ адзін турнір, дзе юныя шашысты і шахматысты змогуць памерацца сіламі з сапернікамі іншых рэгіёнаў, павысіць спартыўны разрад, атрымаць заліковыя ачкі. Шахматы і шашкі з'яўляюцца папулярнымі відамі спорту ва ўсім свеце. У многіх школах Еўропы і Амерыкі ўведзены факультатывы, дзе дзеці асвойваюць асновы гульні. І не выключана, што праз пэўны час гэтыя віды стануць паўнапраўнымі ў праграме алімпійскіх гульняў. Беларусі будзе каго пасылаць з дастойных спортсменаў. В шашки меня привел мой папа. Он в 5 лет меня хотел куда-то записать, чтобы я чем-то занималась. Ну и вот он меня отдал на шашки. Шашки помогают просчитывать что-то наперед. И там важно уметь представлять, что будет дальше. У нас было 5 туров. Из 5 туров я выиграла 4 партии. Одну сыграла в ничью с Артемом Тихоновым, который тоже очень хорошо играет и тоже становился чемпионом мира. У лядовым палацы «Маладзечна» адразу на 3 пляцоўках адбываліся турніры па валейболу сярод юнакоў і дзяўчат. У складзе зборнай сталічнай вобласці і выхаванкі маладзечанскай школы. Валейбол – цудоўны від спорту, які развівае ў чалавека самыя розныя якасці, неабходныя ў жыцці. Уменне хутка прымаць рашэнні, працаваць на апераджэнні сітуацыі, выбіраць правільную тактыку дзеянняў і ўзаемадзейнічаць з сябрамі па камандзе. Дети очень самоотверженно борются за победу. Пока, я думаю, что можно выделить команды Витебской области среди мальчиков и Гродненской области. О популярности игровых видов спорта, я думаю, это утверждение не совсем верное, что они не имеют такого широкого развития. Они очень популярны, и дети охотно идут заниматься волейболом. Шмат балельшчыкаў збіраюць і спаборніцтвы па фехтаванню. Яны праходзілі ў спортзале маладзечанскага гандлёва-эканамічнага каледжа. Усяго ж у праграму летняй спартакіяды ўключаны 19 алімпійскіх відаў спорту. Пераможцам зімовага этапу спаборніцтваў стала каманда Магілёўскай вобласці. Хто стане абсалютным чэмпіёнам у агульнакамандным заліку па выніках зімовых і летніх стартаў, чакаць засталося нядоўга. Закрыццё рэспубліканскага спартыўнага форуму адбудзецца ў Слуцку 19 чэрвеня. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Гэта ўсе навіны на сёння. Наперадзе вас чакае прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.